Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Са сваім патэнцыйным кандыдатам у прэзідэнты вызначыліся і зацятыя байкотчыкі з грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь». Вылучаць вырашылі рэжысёра кінадакументаліста Вольгу Мікалайчык. Про тое, на што спадзяецца Еўрапейская Беларусь і якія ў кампаніі мэты удзелу ў выбарах прэзідэнта, мы сёння і пагаворым з маёй госцяй Вольгай Мікалайчык. Добрый дзень, Вольга. Прывітанне. Ты ўжо ўсё пераблытаў, таму што я не ад кампаніі «Еўрапейская Беларусь», я пакінула кампанію «Еўрапейская Беларусь», і зараз я як кандыдат пратэсту ад Мікалая Статкевіча у салідарнасць з ім, бо яго не могуць зарэгістраваць. Вот так вось. Як усё рэзка. Тады давайте з самага пачатку. А чаму вы вырашылі пакінуць Еўрапейскую Беларусь? Справа ў тым, што 2 гады таму БНК вылучыла Міколу як адзінага кандыдата ў прэзідэнты. І мы працавалі над гэтым пытаннем весь гэты час. І таму, калі Мікола як кандыдат па-за межамі застаўся Еўрапейскай Беларусі, то і абвесіў кампанію, што я набіраю 30 салідарных са мной кандыдатаў пратэсту, замест мяне, замест самого Міколы, так, то я не вагалася ні секунды. Я пайшла да Міколы, таму што і ліставалася з ім, пакуль ён у турме сидзеў, я заўжды падтрымлівала яго з Марынай, і мы сябравалі, і інакш не магло быць, я Міколу ведаю вельмі шмат год. Я разумею, да, але ці не атрымліваецца, што это такая здрада сваёй грамадзянскай кампаніі? Вот колькі гадоў вы былі актывісткай кампаніі «Еўрапейская Беларусь»? Ніколькі. Я была актывісткай кампаніі 1,5 гады. Просто до гэтага мы ўвесь час движуху разам рабілі. Я в кампанію уступила, калі мне ўручылі прэмію «Хартія 97» за мужнасць 2 гады таму, полтора гады таму. До гэтага я пазіцыянавала сябе як грамадская актывістка, рэжысерка. Просто ўвесь час журналісты чамусьці мяне далучалі да кампаніі, таму што ўвесь час з хлопцамі движуху рабіла на вуліцах Менску, і мы разам на всех фото былі. Я вельмі шаную Саннікава і Рухаліпу, Саннікава, кіраўніка кампаніі. І дасюль яны застаюцца маімі паплечнікамі, маімі таварышамі, і Макс Вінярскі, Лёня Кулакоў, іншыя дзяўчаты, хлопцы. Няма праблемы, няма. Просто гэта мой крок дзеля таго, каб узмацніць пазіцыю чалавека, якога я шаную. Еўрапейская Беларусь зараз не падтрымлівае Міколу як кандыдата агульнага, у іх свае планы. Я вырашыла ісці з Міколай. Вось і ўсё. Добра. Все ж таки вернемся да самой Вольгі Мікалайчык, і як яна мне да гэтага часу больш была вядомая менавіта як рэжысёр, кінадакументаліст і гэтак далей. Выдатныя фільмы. Навошта вам гэтае трэба? Я не кажу, конечно, сядзіце дома, варыце борщ, але здымаць дакументальнае кіно у сённяшні час не менш важна нават з пункту гледжання палітыкі і ўсяго астатняга, чым займацца гэтай палітыкай. Ведаеш, я думала над гэтым пытаннем. Не так шмат жадаючых на маё месца. Я маю на ўвазе, як грамадская актывістка, выходзіць на вуліцы, зарабляць штрафы, зарабляць праблемы ў жыцці, ісці на турму, на акрэсце, на суткі. Я лічу, што ўсё ж такі зараз моя місія менавіта вот грамадска-палітычнай дзейнасці, таму што тут я магу прынесці, я адчуваю свае сілы, я магу прынесці некі плён для перамены сітуацыі. Вельмі цяжкая сітуацыя. Я думаю, што мае дакументальныя фільмы і новыя задумкі нікуды не дзенуцца. Я ўжо і як сцэнарыста, я спевы пішу, кнігу «Бо» напісала, прэмію Ліхновіча за яе атрымала год таму. Яна за невыданую кнігу «Бо». Вось, там шмат аповедаў. Мне будзе па якіх сцэнарах рабіць фільмы, калі мы зробім сваю краіну вольнай, і я смагу ў сваёй краіне спакойна займацца кінарэжысурай. Зараз трэба
працаваць у накірунку вызвалення. Вольга, ну ўсё ж таки вы даўно ўжо займаецеся такой грамадскай дзейнасцю, грамадскай актыўнасцю. І вот скажите, ці вы у сваім уласным вопыце не пераканаліся, што гэта мала што можа даць вот на сённяшні момант вот удзелу ў выбарчых кампаніях, маю на увазе? Я у выбарчай кампаніі беру удзел не дзеля таго, каб сябе папіярыць. У мяне іншая задача. Мы кандыдаты пратэсту. То бок я у межах кампаніі смогу легальна знаходзіцца в мірных пікетах на вуліцы без пратаколаў. Гэта асноўная прычына, па якой я іду у кандыдаты пратэстаў. Разумееш? Вось. Добра, кандыдат Мікола Статкевич быў у нас у студыі, ён тлумачыў сваё бачанне вот гэтай сваёй тактыкі і стратэгіі удзелу ў выбарчай кампаніі, але мне просто цікава, ён-то ладно, яго бачанне, можа быць, там генерал бачыць адно, а салдаты бачаць іншае. Вот як вы бачыце сваю ролю, апроч таго, што вы стаіце ў пікетах пратэсту? Вот і што? І што? Я ж была кандыдатам у дэпутаты ў кампаніі. Я абышла каля 2000 кватэр. Я 3 месяцы адстаяла ў цэнтры горада ў пікетах. З вялікай колькасцю я пагутарыла беларусаў. Я бачу карціну рэальную. Я не читаю пра яе в СМ альбо в сацыяльных сетках. Я кантактавала і камунікавала з вялікай колькасцю людзей розных слаёў сацыяльных. І я ведаю, што мне рабіць. То бок, то, што я бачу, вельмі сумна ў плане, што наша карціна грамадскай супольнасці вельмі кепская, таму што зараз менавіта тая грамадская супольнасць, якая мусіць кантраляваць уладу, яна знікла. Разумееш, это вельмі прыкра і страшна і небяспечна. Вельмі небяспечна, таму што якраз такі гэта тая інстытуцыя, той інструмент, які мусіць кантраляваць уладу і спыняць яе на шляху рэпрэсіяў у дачыненні да грамадскай супольнасці, разумееш, да грамадзянаў беларускіх. І моя задача, ну, як атрымаецца, гэта лепей, чым сядзець на канапе ці у прыгожай сукенцы недзе, я не ведаю, в офісе. Як атрымаецца, але я веру ў тое, што нам удаецца вось на гэтых мірных пікетах, вось на гэтых кампаніях все ж таки варушыць этую багну, этую клоаку і абуджаць людзей, абуджаць грамадскую супольнасць, таму што гэта адзінае, што можа ўплываць на ўладу. Это адзінае, што, я ўпэўнена, это адзінае, што прымусіць Лукашенку сысці. Добра, Ольга, давай пачнем з пачатку. Наколькі я ведаю, па-першае, вы не выязная па рашэнню суда. Па-другое, на вас вісіць несплачаных штрафаў, здаецца, на 7000 рублёў. Вам у любы момант па рашэнню суда могуць прыйсці да хаты і апісваць маёмасць. Ці не падставы, вот гэта ўсё мной пералічанае, ужо для таго, каб не адмовіць у рэгістрацыі вашай ініцыятыўнай групы? Я думаю, что это не может явиться подставой, потому что у основном законе прописано, что увогуле нельга зарегистрироваться только тому, кто, ну, апроч еще неких чыннікаў, до якіх я не маю дачынення, хто сядзіць у турме. Я пакуль на волі, и у меня нема пакуль крымінальнай справы по мне. Что тычыцца в опісу, ну, придуць, вынесуць з хаты мэблю, ну, причем тут инициативная группа. Наадварот, я лечу, тут будет у меня у хате такі перформанс, калі будут яны это выносить, у меня будут блогеры здымаць, Круткін вершы чытаць, калі будзе на волі, я буду вершы чытаць, будут блогеры, будут СМИ, и я почитаю протоколы, за якія мне давали по $500 штрафа за информацию про молитвы ля катедры, да, у оборону курапатаў. Ну, то бок, я хочу, каб міжнародная супольнасць паглядзела, за што актывістам выносяць такія прысуды, робяць невыязнымі і описываюць маёмасць. То бок, я хочу, каб людзі, я хочу, каб быў розгалас. А небяспекі для мяне я зараз не бачу в этом сэнсе.
Добра, ініцыятыўная група зарэгістраваная, значит, гэта ўжо дае вам магчымасць хадзіць па людзях, збіраць подпісы і гэтак далей. Но што вы, вот, якая будзе ваша тактыка ў гэты перыяд, у гэтую частку вот выбарчай кампаніі? Безумоўна, я буду хадзіць і па кватэрах, і я буду стаяць у цэнтры горада штодня. Моя задача да сябе далучыць як мага больш чалавек аднадумцаў і людзей, якія мяне падтрымліваюць, якія ставяцца да мяне з сімпатыяй, таму што чым больш людзей аб'ядноўваюцца, тым важнее наша робіцца місія, разумееш, наша задача вакол сябе згуртаваць шмат народу. Я вярнуся да ініцыятыўнай групы. Колькі там павінна быць чалавек у ініцыятыўнай групе? Ну, я ведаю, што зараз у нас будзе адзіная ініцыятыўная група, і ў нас каля 5000 ужо. Про гэта спадар Мікола гаварыў, што 5000 запісалася, і такім чынам вот кожнаму з яго 30 кандыдатаў пратэсту будзе такая вот кавалак, вот гэта вот табе група, вот гэта табе група, такім чынам. То есть я да таго, што людзі на ініцыятыўную групу знойдуцца. Знойдуцца, канешне. І кожны дзень гэтыя людзі у мяне з'яўляюцца. І учора чалавек далучыўся, заўчора двое, ну то бок праблемы няма. Ну, яшчэ ініцыятыўная група засталася з часу кандыдацкай кампаніі ў дэпутаты. Але тым не менш, прэзідэнцкая кампанія – гэта агульнабеларуская кампанія. Калі браць парламенцкія выбары, па якіх ты брала ўдзел, гэта ўсё ж такі вот Мінск, вот твой выбарчы участак, твой раён там абраны і гэтак далей. Ну вот нейкі такі невялікі кавалачак Беларусі. А тут уся Беларусь. От ці зможа Ольга Нікалайчык нават на этапе збору подпісаў нешта агульнабеларускае зладзіць? Ці гэта ізноўку будзе такая лакальная нейкая вот акцыя? Не. Я абсолютно спакойна все гэтыя гады назапашвала па ўсёй краіне сваімі справамі, як кажуць, сабе імя. Да прыкладу, у Гомелі у мяне вельмі шмат знаёмых, у Бярэсці, у Гародні, у маленькіх гарадах. Моя бабуля са Слуцкай вёскі, адна, другая з Мар'їна-Горкаўскай вёскі. Сваякоў вельмі шмат. Справа в этом. Безумоўна, будуць акцыі агульнабеларускія, безумоўна, будуць сустрэчы, безумоўна, будуць нейкія мерапрыемствы, звязаныя і з маёй творчасцю, можа быць, нейкія прагляды. Дарэчы, 25 год творчай дзейнасці, мне 51, 25 год творчай дзейнасці, то бок буду рабіць нейкія паказы, то, што я змагу зрабіць і дамовіцца на нейкіх пляцоўках легальна, я абавязкова буду рабіць, я буду сустракацца з людзьмі. Это вельмі важна, я умею з імі размаўляць і пачуць кожнага незалежна ад статуса. Ну, тым не менш, прагучала такая фраза акцыі пратэсту. На акцыі пратэсту выходзяць з нейкім лозунгам, месенджам, як любіць казаць Лябедзька. Вот з якім лозунгам вы будете выходзіць? У мяне два важных на сённяшні момант, две важныя задачы. Першая – это Лукашенко сыходзь, каб выбары без Лукашэнкі. Новыя выбары без Лукашэнкі, таму што выбараў у нас няма. Другое, гэта не другое, это таксама першае. Это незалежнасць. То бок, гэта асноўная наша задача адстаяць сваю незалежнасць і не патрапіць у пастку інтэграцыі да скону. Вось. І мы і так у сітуацыі, калі адбылася ўжо, на мой погляд, культурная каланізацыя, вось не дапусціць юрыдычнай анексіі, не дапусціць таго, каб мы сталі аўтаноміяй расійскай. Вось это галоўная задача. Два пункты вы назвалі, і зараз я як адвакат д'ябла буду вас правакаваць і спрабаваць разбіць гэтыя абодва вашы пункты. Вы сустракаліся падчас парламенцкай кампаніі, тут вот з Мінчукамі, але жыццё
унутры кальцавой і за кальцавой яна насамрэч вельмі розная. І мне вот как бы сапраўды я зразумеў, што праўду сказалі, калі вот зараз паехалі з праймерыс это кандыдаты на адзінага, і там было сказана там адной жанчыны, якая так і не прагаласавала ў глыбокім, здаецца, ці ў горках, не памятаю уже дзе, яна сказала: яны ўсе казалі пра вот вярнуць выбараў няма. Мы тут люди, нам это как бы мы далёкія. Я не пачула нічога, вот, чтоб яны сказали про наши патрэбы. За кальцевой про выборы, вот это верните выборы, мало думают. И люди шмат дзе упэўнены. Я-то пришел, я проголосовал, вот яны выборы, и гэтак далей. Ці близкая гэтая теза тым за кальцевой дорогой людям? З людьми трэба размаўляць, з людьми трэба працаваць. Людзі жывуць кепска, жыццё пагоршылася, якасць жыцця вельмі пагоршылася, людзі разлічваюць толькі на сябе. Мы не чараўнікі, мы таксама звычайныя людзі. Сказаць, што заўтра Лукашэнкі не будзе, таму што я прыйшла ў кандыдаты пратэста, і ён сеў у самалёт і паляцеў кудысьці, з краіны. Но гэта ж жарт. Трэба размаўляць з той самай жанчынай і казаць ёй, што пакуль у нас няма вольных выбараў, пакуль у нас пры ўладзе Лукашенка нічога не зменіцца, ніякія праграмы палітычныя кандыдацкія не спрацуюць. Это просто пустыя абяцанні. Надо сумленна размаўляць з людзьмі і казаць, што нельга зрабіць немагчымае. Галоўнае проста, каб людзі разумелі, што адбываецца ў краіне, каб людзі разумелі, куды нам далей ісці і за кім. Вось это асноўная сёння моя задача, это то, што мне па сілах. Разумееш, і я ўпэўнена, што з этой жанчынай я паразмаўляла нармальна. І мы паразумеліся б. Добра, зараз да другой тэзы пра незалежнасць, і якая наўпрост увязваецца з прагучаўшымі словамі пра пагаршэнне ўмоваў жыцця. Мы назіраем за тым, як чарговы абвал курса беларускага рубля, чарговы валютны крызіс нас чакае, наколькі глыбока гэта паглядзім, але тым не менш гэта падштурхоўвае пэўную частку людзей да таго, што мы і так там ездзілі ў Расію на заробкі, а зараз тут зноў у нас дрэнна, можа нам лепей тую Расіі аб'яднацца, і вот будзе лепей. Я таксама смагу з гэтымі людзьмі паразмаўляць, таму што за апошнія 2 гады я вельмі шмат гляджу, што адбываецца ў Расіі замкат. І гэта альбо блогінг, рэальнае жыццё, альбо гэта невядомая Расія, настоящее время, ресурс такі есть, настоящее время. Я бачу, як жывуць рускія. На заробкі-то ў Маскву яны ездзяць. Добра, што з імі разлічыліся з беларусамі, з некаторымі, бо некаторых кідаюць. І маіх свякоў таксама кідалі. Таму я добра это ведаю. А Северны поток-2, вось у людзей няма у тых месцах, дзе ён праходзіць, газу ў хатах, прыбіральні на вуліцах. Прычым вось горад Балагое між Ленінградам і Масквой. Сярэднявечча, 19 стагоддзя. Як жылі за савецкім часам, няма прыбіральні ў хатах, няма газу, са святлом перебоі. Разумееш, Расія у полной социальной катастрофе, у канаве, у клацы. Путин у своих бриллиантовых запанках сидит у прибиральни на улице. Разумеешь, это его на сегодняшний образ, потому что вся Россия живет так. И он не дал, маючи такие ресурсы, не дал своему народу ничего, и он просто обокрал свой народ. Вельми люди русские не различиваются на его, и они живут своим жыццём. Тайга, лес, реки, подножный корм, вось, гужевой транспорт, дарог няма, но няма пра што казаць тут. Просто трэба размаўляць з людзямі і распавядаць пра рэальную сітуацыю ў Расіі, жахлівую абсалютна. Вось. Прэстыжа ў Пуціна няма, гэта яго асноўная праблема. Бабак шмат, а прэстыжа ў клубах міжнародных ніякага. Разумееш, усе бачаць, што ён зрабіў са сваім народам. І нам абсалютна не трэба зайздросціць, як жывуць рускія.
У нас свой шлях, мы находимся геаграфічна ў Европе, але мы не ёсць Европа, потому что за 25 год Лукашенко на ўзроўні асветы, культуры, маральных якасцяў уласных, ён настолько прыбіў гэтыя паняткі. Европа — это ў першую чаргу салідарнасць, Европа — это ў першую чаргу чалавечнасць, Европа — это ў першую чаргу законы працуюць, так? І права міжнароднае працуе, і людзі абаронены, так, працуюць все інстытуты грамадскія. У нас гэтага няма, і сёння на ўзроўні густу, на ўзроўні маральных прынцыпаў, на жаль, нашыя беларусы многія просто яны не ўспрымуць, яны являюцца савецкімі людзьмі, грубо кажучы, так, подданымі савецкай краіны нейкай, якая не ёсць вольнай дзяржавай. Таму да Еўропы нам таксама пакуль што вельмі далёка. Нам зараз трэба ратаваць рэшткі вось таго, чтоб не апусціцца проста уже да стану краіны нейкага трэцяга свету зусім, калі мы будзем жыць просто галодна ў трущобах і сярод бандыцкай мафіі. Каментатары чамусьці пішуць Ганну прэзідэнты, маючы на ўвазе Ганну Канапацкую, нягледзячы на тое, што нашым госцям кандыдат пратэсту Вольга Мікалайчык. Тым не менш, Вольга, я ведаю, што калі пачалі на Ганну Канапацкую там, скажем так, рознае пісаць у сацыяльных сетках пасля таго, як яна выклала сваё цікавае фото, скажем так, вы выступілі ў яе падтрымку з такого жаночага пункту гледжання, ці якога, я так разумею? З жаночага. Мне вельмі прыкра было за тое, што пісалі, выставіла тут свой бюст, і в такіх абразлівых формах не сароміліся мужчыны, не сароміліся ў выразах такіх нізкапробных. Разумееш, воюйте вы с уладой, с диктатурой. Что вы воюете с бюстом? С пригожим бюстом. Ну, неяк так соромно за мужчынскі гэты, скажем так, псевдопатрыятычны контент нейкі. Таму я, ось, бачыш, сёння таксама прыгожа выглядаю, у меня декольте. Вось, я лічу, жанчыны беларускія, і так у іх вельмі цяжкое жыццё. Все ж таки Канапацкая прыйшла з апазіцыйнай партыі, яе там расцілі. І як не кажы, яна все ж таки не у Лукашэнкі браў, все ж таки тата падтрымліваў матэрыяльна. Гэта не гранты і не Лукашенко даваў. І увогуле, ну навошта абражаць жанчын прыгожых? Можа быць, пазіцыя яе мне не блізкая, але ну, пакуль што мы не ведаем, чым все скончыцца. Можа, гэта будзе пасля афіцыйная адзіная зарэгістраваная кандыдатка, якая пасля скажа: ну что, на мой бюст плевали, а зараз ну-ка пошли, становитесь на площади под яго. Разумеешь? Стать под бюстом. А вдруг она будет нашим, я кажу, вдруг она наперад поведзе. Мы ж не ведаем, что там у голове. Беларускія жанчыны загадкавыя вельмі. Таким чынам, вот можна казаць, што вы, спадарыня Вольга, сёння такую правакацыю устроілі адмыслова, так вот такую сукенку апрануўшы. Так. Я вельмі хачу, каб беларускія жанчыны, якія ідуць у кандыдацкія небяспечныя кампаніі, выглядалі прыгожа. Цалкам падтрымліваю вас, хоць вот шмат хто кажа, што вот звяртаць увагу на жаночую прыгажосць, асабліва в эфіры, ну неяк вот, не знаю, па-сексістскі, што ли, з іх пункту гледжання. Тым не менш, вот, Вольга, я гляжу зараз, як назіраю за тым, вот, як ездзіць група з праймерыс са сваім па рэгіёнах, і гляжу вынікі галасавання. Адзіная жанчына ў групе, Вольга Кавалькова, і вельмі мала, ну, она заўсёды там фактычна на апошнім месцы па атрыманых галасах. Што гэта? Нашы беларусы не бачаць у жанчыне нейкага патэнцыйнага лідара, прэзідэнта? Не в гэтым справа. Прэзідэнт яе можа і бачыць, просто зараз людзі цудоўна адчуваюць, што ёсць небяспека заўжды, калі ты ўпісваешься ў пазіцыйную кандыдацкую кампанію.
Так, і все ж таки, можа гэта такая спроба нейк гэту жанчыну адштурхнуць ад этой небяспекі. Я так это бачу. Я не думаю, што ёй не давяряюць там ці яшчэ нешта. Мне просто падаецца, што не женская зараз справа, да, ваяваць тут з уладай, з дыктатурай. Можа, гэта вот такі кантэкст. Я не хочу думаць, што некі іншы. Просто там еще ў кампаніі, ну, такі Габаревіч, такі прыгожы дзядзька, так, ён вагу мае, ён давер выклікае. Хаця я ўсім сэрцам за Паўла Северинца, так. Ну, думаю, што ўсё ж такі пераможа кандыдат БНФ. Янукевич? Думаю, да. А што это так? Ну, мне вот такое адчуванне. Ну, я гляджу зараз па папярэдніх выніках галасавання, там, здаецца, з вялікім адрывам Северынец колькасць галасоў атрымлівае. Ну, так цудоўна, цудоўна. Я просто за Паўла рукамі, нагамі, галавой. Таму што гэта чалавек, які мне блізкі па сваіх вектарах развіцця, па сваёй думцы і па разуменню сітуацыі, па планах. То бок, калі б выйграе Павла, я буду просто плясаць ад шчасця. Скажите мне, вот як жанчына, вот все-таки в дадзеным выпадку мне цікава ваше меркаванне, як вы можете падтрымліваць Павла, які выступае супраць закона аб хатнім гвалце? Тут да Павла шмат пытанняў. Вот при всім тым, што я просто Павла ведаю з маладосці. Ну, як я магу яго не любіць, таму што весь час мы недзе на вуліцах Менску альбо у Курапатах, альбо нешта чакайце, разам. Зараз мы не пра любоў, а пра закон аб хатнім гвалце. Там не толькі хатні гвалт, там ёсць яшчэ перагібы у закліках рэлігійнага парадку, там ёсць праблемы ўвогуле шмат з чым, там было шмат гамафобіі. І якраз такі пытанні ёсць, безумоўна, але разумееш, шмат у нас і атэістаў у краіне, шмат у нас і іншых канфесій, і мусульмане, і іудэі, і проста людзі, якія і праваслаўныя атэісты. Вось, таму тут больш сціпла і больш акуратна трэба, і хатні гвалт праблема вельмі сур'ёзная, акуратна з ёй трэба. Ну, гэта вось в этом весь Павел, ён розны, разнастайны, вельмі, на мой погляд, наіўны часам і вельмі прастадушны часам. А тут трэба жорстка трымацца нейкага такога накірунку і можа не быць такім ужо некім апантанным у нечым, у некіх... Ретроградом, скажем правду. Я б не казала ретроград, ну нешта вот есть такое, крышачку. То, што я з ім абмяркоўваю заўжды, ну... Я ж яшчэ кажу, мне складана быць аб'ектыўнай наконт Паўла, таму што я его вельмі люблю як асобу. І он вельмі самаахвярны, пасіянарны, на мой погляд, чалавек. Это выкапень сёння. Вот пасіянарнасць Паўла, это правда, это рэдкая з'ява, пасіянарнасць сёння такого ўзроўню на Беларусі. Добра, вернемся да Ольгі Нікалайчык. Що ж таки, я так зразумеў, што ўся ваша прэзідэнцкая кампанія, нават не прэзідэнцкая кампанія, а, скажем, праграма вашая прэзідэнцкая, яна складаецца з двух пунктаў. Лукашенко сыходзь і незалежнасць краіны. Выбары без Лукашэнкі. Увогуле, я лічу, што... І ўсё, і вот раптам здараецца цуд, і Ольга Мікалайчык перамагае на выбарах. І што? Мяне не зарэгіструюць. Меня не зарегиструюць, я в любым выпадку мы чакаем, што у кандыдата там ці у прэтэндэнта нават ужо на кандыдата на прэзідэнты павінна быць нейкая праграма, дзе ён раскажа людзям, што ён, як ён бачыць з бачання яго, як змяніць эканоміку, як змяніць безумоўна, безумоўна. Гэта праграма, яна агучваецца на другім этапе заўжды, калі скончваецца збор подпісаў і адбываецца рэгістрацыя. Вось, у мяне мала надзеі на то, што я зберу подпісы і мяне зарэгіструюць, тому што ўлады мяне реально не любяць і баяцца. Вось, зараз стэп-бай-стэп, крок за крокам мы будзем ісці ў тым накірунку працы з грамадствам і набіраць людзей, набіраць грамадскі актыў моцны па краіне. Вот это задача нумар раз. Таму што все вынікае з аднаго, з другога, разумееце?
разумееш, ну, про якую праграму эканамічную можна казаць, если у нас элегантна зноў будзе все як заўжды. Вось. Ну, пока будем ісці, вось, гэты месяц, кажуць, у чэрвені ў канцы абвесціць, калі мёртвы сезон, калі ўсе раз'едуцца, студэнты, все в адпачынак сыдуць, вось будзем хадзіць по пустым горадзе, да, і працаваць. І, бо ўсе будуць на лецішчах. І паспрабуем, вось, пабачыць за месяц, за ліпень, что у нас атрымаецца. Тады запроси меня, калі ласка, если мы будем все на воле, и будет все цудоўна, мы с тобой поговорим, что я буду рабіць далей, и якая моя программа. Вот, дарэчы, про сабраныя подпісы. Ты вот кажаш, што не зарэгіструюць, але нават сам факт таго, што сабраць 100 000 подпісаў. Сказаў Калякін, і я веру яму ў гэтым пункце, што для таго, каб сабраць неабходную вот это 100 000 подпісаў, трэба, каб на аднаго чалавека працавала каманда як мінімум 5 000 чалавек. 5 000 чалавек, якія у вас ёсць на 30 патэнцыйных прэтэндэнтаў у кандыдаты. Ужо ад пачатка зразумела, што вы неабходную колькасць подпісаў не збярэце. І атрымліваецца, ваш удзел у выбарчай кампаніі абмяжуецца вось гэтым пэўным першым этапам по регистрации инициативной группы и потом сбор подписов. Кольки это займае там до месяца? Месяц, вот летний месяц, калі, як вы правильно заўважылі, все будуць на дачах, в адпачынках і гэтак далей, паходзіце по пустым горадзе, пакрычыце у пустыя пад'езды, у зачыненыя дзверы выборы без Лукашэнкі, і ўсё. КПД. Ну, ведаеш, КПД, ты хочаш нейкіх цудаў. Будзе КПД, будзе нармальна ўсё. Я ўжо стаяла 3 месяцы, я бачыла. І падыходзяць людзі, уключаюцца, і шматвектарная праца праз сацыяльныя сеціва, праз СМІ, праз тэлевізію і праз блогінг, праз тэлевізію і замежных краін, той самый Deutsche Welle включыць, BBC і украінскія тэлеканалы. Ёсць варыянты, RTVI тое самае, так? Ёсць варыянты нейк все ж таки агучыць і заявіць пра сябе. Гаворка ж, цудаў не трэба чакаць. Гаворка пра тое, што па сілах, бо інакш увогуле будзем проста сядзець на канапе і грызць сабе губы, так? Я думаю, что мы найдем вариант. Мы найдем сярод 30 некага, хто будзе больш моцны, прывабны, харызматычны і ўдалы, так? Мы, можа быць, найдем сярод тых, хто з нашых таварышей з апазіцыі збярэ гэтыя подпісы і зарэгіструецца. Так, таксама варыянт далей працаваць. Я фантазую, так? В іх ініцыятыўных надалей групах, так? Вось, каб была просто магчымасць далей весці агітацыю і распавядаць пра сітуацыю ў краіне і ў свеце. Не трэба скідваць геапалітычны момант вельмі моцны. Ён дацісне таксама і Пуціна, і Лукашэнку. Галоўна, трэба вось быць у тэме і на паверхні, у той момант, калі эта геапалітыка спрацуе. Это таксама чыннік вельмі важны на сёння. Вось. Ну, і неяк так я это бачу. То бок я не выключаю... Ну, ты ж разумееш, што, да прыкладу, Таня Караткевич, может быть, я не ведаю, может быть, она там не збярэ подпісаў, і просто дадуць, там, или Хайдукевичу, таму ён не будзе нават збіраць. Все ж элегантненько, разумееш? Пабачым зараз, што скуру мядзведзя дзяліць. Калі па вашых прагнозах уласных ваш удзел абмяжуецца вось зборам подпісам, гэтым этапам выбарчай кампаніі, ці ёсць у планах працаваць на адзінага ад апазіцыі? На Паўла Северынца? На Паўла Северынца. Ці на Алексея Янукевіча, ці на Юрася Губарэвіча? Побачым, можа быць. Вось мне складана зараз что-то сказаць. Побачым. Я не выключаю такого цалкам. Ну чаму? Вот вы раз не склалі, вот у нас план А, вот план Б. Ну я ж кажу, я не выключаю гэтага. Не выключаю. Што калі это будзе Северінец, я этого не выключаю цалкам. А калі гэта будзе Губарэвіч? Калі у Губарэвіча атрымаецца стаць в авангардзе пратэстоўскіх рухаў,
мажліва, калі ў яго будзе на гэта воля і нейкая ахвярнасць. Пакуль што апроч Павла там я нікога не бачу в этом сэнсе. Вы не думаеце, што пратэстоўскія рухі з-за таго, што вот такая сітуацыя в эканоміцы, у палітыцы складваецца, у знешняй палітыцы, яны будуць жорстка спыняцца ўладамі? Я не сумнеюся ні хвіліны в этом. Таму важна, чтобы людзі разумелі, свабода рэч каштоўная, она дарагая штука. І пасля таго, як справа Сеціва ў Расіі 18 год яны далі хлопцам, на них шмат чаго павесілі і катавалі людзей, а это уже сталінскія тэрміны, глядзеў Пуцін, ці пракаўтне расійскае грамадства. На жаль, пракаўтнулі. І 20 тысяч на Немцове дазволены марш. Это вельмі мала. Было б 100, был бы яшчэ вынік нейкі. Вось страчваецца вось эта сіла, якая кантралюе ўладу тоталітарную. Нам трэба гэту сілу нараджаць, аднаўляць, разумееш, бо будзе крышка ўсім. А за Канапацкую пойдзеце працаваць, калі яна будзе зарэгістраваная кандыдатам? Трэба будзе пачуць, што яна прапануе. Калі яна прапануе вулічны двіж, а ў мяне, як кажуць, будзе магчымасць, так, у гэты двіж упісацца. Усё можа быць цалкам, калі это будзе моцны вулічны двіж. Таму што, можа всякае быць, могуць сутак накідаць за нешта. Сутак накідаюць, зачыняць там, как Круткіна, на 45 сутак. Скора выйдзе уже. На гэтым выбарчая кампанія і закончыцца. Дзякуй вялікі, Вольга Нікалаіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас.